Вітаю, шаноўнае гаспадарства. Працягваем палявыя даследаванні прыхаваных беларусізмаў у гарадской мове менчукоў. Ёсць такія словы сцябаць, сцябацца, сцёб. Пачнем са слова сцябацца. Ці ведаюць яго і што яно азначае? Понятия не имею. Может быть, знакомство? Не сустракались с таким словом? Нет. Не ругательное, надеюсь? Не ругаться. Затое для маладзейшых праблемы няма. Прикалываться, но стебаться, наверное, это все-таки в негативном значении больше, а прикалываться это более такое дурачиться над кем-то. Стебаться? Ну, это издеваться с таким, скорее, с добрым умыслом. Ну, издеваться в шутку, такое, с шуточным оттенком. А як менчукі адчуваюць моўную прыналежнасць слова сцябацца? А як вы думаете, гэта слово расійскае ці беларускае? Не знаю, честно. Мне кажется, не белорусское, не российское. Мне кажется, это откуда-то пришло из других стран. Я не знаю. Ну, современный сленг, он такой, знаете. Придумаем каждый день что-то новенькое. Сленг – гэта моладзевы жаргон. Але падаецца, што для нашых суразмоўцаў само існаванне беларускага сленгу, беларускага моладзевага жаргону штосьці неуяўляльнае. Думаю, это не белорусское. Уж я не знаю, может, и не российское, но и не белорусское. Так просто, как молодежный такой сленг. Наверное, оно пошло все-таки из России, потому что в Беларуси, в белорусском языке такого слова не было. Это сленг, наверное, из России пошел. І нават беларускае вымаўленне журналісткі не збівае нашага рэспандэнта з тропу. Ну, с учетом, что стя, если использовать, то можно подумать, что это белорусское, но это русское. Стебаться. Тых, хто ўсё ж лічыць слова сцябацца беларускім, аказалася няшмат. Як вы думаете, это российское ці белорусское слово? Я думаю, возможно, белорусское, кстати. Это правильно? Ну а зараз спытаем менчукоў пра значэнне слова сцябаць. Напрыклад, у выразе сцябаць, пугай, коня. І тут ужо людзі розных пакаленняў сходу выказваюцца амаль усе. А, вот это вот стебать, это знаю. Это сам кнутом бить или пугой. Я не сильно знаком с деревенскими там какими-то атрибутами хозяйства, вот, но что-то вроде кнута и, ну, стебать, как бы хлестать, вот, коня. Это, наверное, значит бить, ну, допустим, как это, хлестать. Што слова сцябаць беларускае, бальшыня суразмоўцаў акурат пагаджаецца. А в гэтым значенні яно рускае ці беларускае, як вы думаете? Стебать у белорусское. Цікава, што дзяўчына значэнне слова ведала, але раней не задумвалася, што яно беларускае. И это белорусская мова. Ну, наверное, для меня это новая информация. Але знайшліся і тыя, зноў жа такі іх былі адзінкі, хто не чуў слова сцябаць. Не знаю такого. Первый раз от вас слышу. І зразумела, чаму не чуў. Я просто, гражданин Российской Федерации, поэтому чуть-чуть не понимаю вашего языка, да, и, возможно, не знаю каких-то... А гэтыя маці і дачка прыехалі да нас з Краснодару. Ну, гэта ж таксама Расійская Федэрацыя. Але яны значэнне слова сцябаць, якое пра коня, прыпомнілі. Ну да, там ногами, может быть, как-то, да, это вот это, как это называется? Или плеткой, плетью. Может быть, да, кстати, что-то мне даже в это в голову не пришло сразу. Нічога дзіўнага. Гаворкі Кубані гістарычна з паходжання украінскія. А украінская мова і літаратурная, і дыялектная слова «сцібаты» добра ведае. Што да расейскай літаратурнай мовы, то у слоўніку Ушакова, які адлюстроўваў моўную рэальнасць 1920-х і ранейшых гадоў, слова «сцебаць» ёсць, правда, з пазначэннем абласное, но яно і правда пашырана на тэрыторыях прылеглых да цяперашніх Беларусі Украіны, Пскоўшчына, Смаленшчына, Цвершчына, а вось ужо ў пасляваенным слоўніку Ожагава, я думаю, вам добра вядомым, яго увогуле няма. Але у гутарковай гарадской расейскай мове у прастамоўі словы «сцёб» і «сцебацца» працвітаюць менавіта ў значэнні «кпіць» і
пацвельваць. Адкуль яны ўзяліся крыху пазней. А для беларускай народнай мовы на ўсім яе абшары слова «сцябаць» з варыянтам «сцёбаць» абсалютна звычайнае, прычым мае мноства значэнняў. Акрамя значэння «хвастаць», яно азначае і «сцябаць гарэлачку». Гэтым займаўся ніхто іншы, як сам Зеўс у знакамітай народнай паэме 19 стагоддзя «Энеіда на выварат». А Зеўс тады сядзеў у клеці, гарэлку з мёдам там сцябаў. Але сцябаць – это і хутка бегчы, і, зверніце ўвагу, рэзка вымаўляць і вастрыць касу. Адпаведна, сцябачка – вострая каса. Пагадзіцеся, у пераносным значэнні нашыя продкі маглі так назваць і вострую на язык жанчыну. Сцябацца ў народнай мове яшчэ ў 19 стагоддзі, паводле Івана Насовіча, гэта шаліць, хлестая другого. Сцёб – гэта пакаранне розгамі, а таксама слова, каб перадаць хуткі, рэзкі удар пугай. Сцёб каня, а ён брык. Дык мо гэта беларуская мова паўплывала на расейскае прастамоўе? Тлумачаць нашыя суразмоўцы ў Менску. Стебаться тоже белорусская. Стебать – это бить коня пугой. Стебать – издеваться над конем, бить его. Так, цвяліць, дражніць, фізычна ці словам адно і тое самае. У нашай літаратурнай клясыцы знойдзем «Лоўка сцёбаў начальства», «Лоўка», як у гогалеўскім рэвізоры выйшла. Кажуць жанчыны пра героя ў аповесці з Мітрака Бядулі. Ясна, што ён не лупіў начальства пугай, а даставаў словам. Гэта даваенная пара, 20-30-е гады. Расейскае ж слова «сцебацца» у значэнні «даставаць» у гарадской практыцы, як сведчаць назіранні мовазнаўцаў, з'явілася недзе ў 1970-е гады у тагачасным Ленінградзе. Пранікнуць туды яно магло з беларускай мовы некалькімі шляхамі. Ці праз немалую беларускую дыяспару у тым жа Пецярбурзе, Ленінградзе, праз мовы беларускіх вязняў, царскіх і сталінскіх часоў, якая нейкім чынам узбагачала крымінальны турэмны жаргон, у якім шмат беларусізмаў – хата, кішэня, варголы. Відавочна, што нашы цяперашнія гарадскія беларусы падчапілі слова «сцябацца» у значэнні «кпіць» і «пацвельвацца» з расейскай мовы, з масавай культуры. Але ў кожным разе гэта чарговы прыклад непрыкметнага беларусізма ў мове беларускага гораду. Вось жа словы «сцёб», «сцябацца», «сцябаць» ува ўсіх сваіх значэннях для нашай мовы арганічныя. Адзінае правільна спрагайма – «сцябаюся», «сцябаешся», «сцябаемся».